У залі аматары беларускай літаратуры, на паліцах творы Леаніда Дранько-Майсюка. Як нагода для сустрэчы прэзентацыя новых выданняў. Леонид Васильевич нарадзіўся ў Давыдгарадку. Скончыў літаратурны інстытут у Москве. 20 гадоў працаваў рэдактарам выдавецтва «Мастацкая літаратура». На ліку беларускага пісьменніка 2 десяткі кніг. Магазин «Академическая книга» и Леонид Васильевич сотрудничаем на протяжении уже нескольких лет. Мы проводим различные мероприятия с участием нашего замечательного поэта и находим огромный отклик среди покупателей наших. Эта литература востребована, несмотря на то, что кажется, что поэзия уже отходит как-то в прошлые времена и мода на поэзию прошла. Но тем не менее все выступления Леонида Васильевича, они всегда пользуются огромным интересом и у молодежи, и у старшего поколения. И все мероприятия всегда очень хорошо посещаются. Книги раскупаются тоже замечательно. За апошнія гады творчы спіс аўтара дапоўнілі празаічныя і паэтычныя творы. Гэта 2 дакументальныя аповесці, адна пра Максіма Танка, іншая пра Адама Станкевіча. Праца над імі была доўгай. Леонид Васильевич некалькі гадоў запар ездзіў у Вільню, шукаў звесткі ў літоўскіх архівах, вывучаў дакументы пра жыццё гэтых асоб. А таму ў творах рэальныя факты і звесткі праўдзівай гісторыі. У 2021 годзе свет пабачыў паэтычны зборнік. Это книга «Скарб». Это книга вершаў, паэтычны зборнік. Сюды увайшлі творы з маіх ранейшых кніг. Эта книга выйшла под маркой выдавецкага дома «Звезда». Книга пачынаецца вершам. Я вельмі спадзяюся, што некалі гэты верш стане песняй. І гэта песня прагучыць. Прэм'ера гэтай песні адбудзецца менавіта тут у Маладзечні. Верш «У вашым голасе квітнеюць астры». У Маладзечна заўсёды прыемна прыязджаць. Маладзечна – гэта сталіца беларускай песні, сталіца беларускай паэзіі. І менавіта у гэтым горадзе вельмі добра праводзіць творчыя сустрэчы. Паэт з рысамі рыцара. Так казаў пра Леоніда Дранько-Майсюка Уладзімір Караткевіч. Звесткі з біяграфіі, успаміны, асабістае жыццё і беларускасць. Узняты былі розныя тэмы. Перад літаратурнай вечарынай жадаючы напісалі пытанні для сталічнага госця, і на іх былі дадзены адказы. Скажу шчыра, што мяне больш цікавіць проза, чым паэзія, але імя Леоніда Дранько-Майсюка вядома як імя паэта-песенніка. Ён прыязджае заўсёды на наш фестываль беларускай песні і паэзіі ў Маладзечны. Ну я цікаўлюся беларускай літаратурай сучаснай наогул, таму я тут на гэтай прэзентацыі новай кнігі. На словы Леоніда Дранько-Майсюка написано больш за 40 песень. Адна з самых знакамітых – полька-беларуская, якую ведае бадай што кожны жыхар Сінявокай. Суладдзе, гармонія і празрыстасць – такой павінна быць паэзія, лічыць аўтар, і з ім цяжка не пагадзіцца. А ўдзельнікі сустрэчы адзначылі, што друкаванае слова і музычныя творы Леоніда Васильевича – асалода для душы. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.